спякота у нас. Похвален Ісус Христос. Навіки вічні амін, дорогі радіослухачі і відеоглядачі сьогодні нашого YouTube каналу. Ми ось так нечекано вирішили вийти у прямий ефір. Просто і тому зараз ми глядимо, що у нас тут працює, що ні. Ось я бачу, що у нас не горять. Все понатискала. Горять агенчики. Сподіваюся, ви нас добре чуєте. З вами сьогодні Вікторія Король-Мовчанська і, як бачите, у нас є веєр. Ще з нами Олесь Палуйка, але ви його не бачите, і він там у нас... Так, ви його можете почути. І веєра у яго нема, хоча ён бы яму быў дарэчны, бо ён сидить далёка ад вакна. Нам тут яшчэ крышачку паветра дастае, а яму хіба не. Олесь, ты як там? У мяне тут ёсць цудоўны вентылятор, які працуе. По-моему, он працуе на абагрэў, не? Ну, не, ён ганяе паветра. Троху абдувае, таму добра, все файна. Чаму мы гэта абмяркоўваем, бо надвор'е спрыяе, а студыя наша не. Так, наша студія зараз часовая, ви її бачите, ми вже показували, як вона виглядає, ось Олесь ще може один там буйний план так показати, троху, десь троху окна там попадає у нас, але гэта памяшканне хоць і часовае, яно знаходзіцца ў прыязным месцы, як мы вам распавядалі, гэта амаль што цэнтр горада, у нас троху адчынена акенца, таму што мы хацелі все ж таки дыхаць троху, і вы можете пачуць, як там тух-тух, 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 ідзе трамвай. Бабуля, ты правда живеш каля вокзала, так? Так. Памятаешь, был такой добрый анекдот минский про... Бабуля, правда ты живешь каля вокзала? Так. Нет, да-да-да-да. А правда, что там есть стадион Динамо побач? Да. Это про нас прикладно. Так, зараз у нас яшчэ есть іншы рэквізіт, акрамя веера, у нас есть яшчэ пачастункі і ёсць яшчэ хамяк. І ўсё гэта мы привезли з Буцлава. Насамрэч, сёння мы хацелі вам сказаць вялікі дзякуй многім з вас і ўвогуле, а тым, хто не быў, тым, хто не ведае, за што мы дзякуем, зараз пра гэта распавесці. Ну, конечно. Мы ў захапленні ад Буцлава, мы ў захапленні з аднаго боку, з іншага боку ледзь прыйшлі ў прытомнасць. Весь дзень учора мы патрацілі на тое, каб как-то аднавіцца, бо Буцлав ён такі энергазатратны. Ён вельмі эмацыйны, ён вельмі патрабуе нашага ўдзелу. Да, я думаю, кожны з вас гэтага ведае, колькі радасці вы там атрымалі і пакінулі таксама. Этот обмен любоўю, ён мае, канешне, пэўнае как-то дно. Так, ну, вось так. Ты учора дашла да дна? Ты просто разумееш, што ты знаходзіш гэтыя сілы, ты там не знаходзіш. Калі ты там у Буцлаве, ты не думаеш пра тое, што колькі гэтых высілкаў патрабуюць стасункі, так, напрыклад, потому што гэта просто такая эйфарыя, натхненне, радасць, столькі шыкованых, цудоўных сустрэч з людзьмі, якіх ты бачыў недаўна альбо даўно, але гэта асаблівы такі настрой, які пануе ў Буцлаве, але потым, канешне, ты калі ўжо вяртаешся дадому, ты адчуваеш, што нейкая такая энергія з табе троху вычарпалася і трэба ізноў засяродзіцца, супакоіцца, пераварыць усё, што ты там атрымаў, троху у такіх хвілінах цішыні і супакою. Але ён же не адпускае, бо адкрываеш Інстаграм, а там усё толькі ён. Такое адчуванне, што акрамя католікаў у ім увогуле нікога няма ў тым Інстаграме. Дзе падзіваліся тыя рылзы смешныя пра, не ведаю, не ешце на ноч. Толькі адзін суцэльны Буцлав. Слухайце, ну, мы былі вельмі рады ў кожнага з вас бачыць, мы вельмі удзячныя вам за все ваши ахвяраванні, а таксама за падарункі. Падарункі хочам паказаць. Якія даехалі, конечно, не ўсе, мы змяглі давесці, некаторыя мы уже з'елі просто на месцы. Бо былі там свежыя, пані Галіна. Свежыя былі агуркі і была калбаса, она была вельмі смачная. І вельмі прыгожае печыва, вафелькі былі. Вафелькі былі і вафелькі ёсць, яшчэ у мяне ёсць, і кексы ёсць. У тебе кексы ёсць. Вот я покажу, у нас тут есть такая вот скрынька, я не ведаю, ці бачна. Ей трэба вось не так, давай яе, пакуль ты распавядзеш, а я яе так раскрыю. Так, такія скрыначкі ці пакуначкі з печывам, з рознымі прысмакамі прыносяць да нас, і это вельмі прыемна. Дзякуй шчыра. Яшчэ у нас з'явіўся новы персанаж у студыі Радыё Марыя, гэта вось ён. Алесь, там видно его?
Паглядзіце, калі ласка, на нашага хаміка. Гэтага хаміка нам звязала дзяўчынка Катя сваімі рукамі. Ён вельмі маленькі, і у яго ёсць сэнс. Мы как-то тут жартавалі наконт таго, што зараз модныя жывёла хамікі, і што хамікоў заводзяць пряма ўсе, і нават я себе завела дома хатнюю жывёліну хаміка маленькага, і ведаеце, атрымліваю ад яго асалоду. Мне больш за ўсё ў хаміке падабаецца, што ён дзейсны, што ён маленькі і вельмі такі дзейсны. І ну, прачытаўшы пра хамякоў, я такой зрабіла такі запыт у інтэрнэце, як зрабіць хаміка шчаслівым, як яго парадаваць, бо вельмі хацелася парадаваць хаміка ўзамен на то, як ён нас радуе. Там было напісана, што дайце яму будаўнічыя матэрыялы, ну і атайдзіце, не перашкаджайце, што ён будзе заняты справай, так, сам себе будзе радаваць. То бок маленькая істотка, которая увасабляе мілату, пяшчоту, недолго, правда, жыве, ну і таким, как это, ніхто не знаёміць дзяцей так ласкава і ярка, з хуткай смерцю, як хамяк. Ну і ён дзейсны. Мы падумалі, што гэта нагадвае наша радыё, і вось папрасілі нам такі сімвал наш маленькі звязаць. Хамяк Радыё Марыя, пазнаёмцеся, калі ласка, з ім. Дайце яму будаўнічыя матэрыялы, і ён як пабудуецца, і будзе вас усіх радаваць. І спадзяёмся нават на тое, што смерць яго не наступіць так хутка, як у звычайнага хамяка. Не, ён будзе жыць доўга. Прынамсі, ўсё, што з намі жыло доўга, пераехала з намі і сюды. Напрыклад, у нас там, напрыклад, папяровы анёлак ёсць, якога мы рабілі 2 гады, мусіць, таму з майстрам выцінанкі. Мы не атадралі тыя прыгожыя выцінанкі, карункі ад шкла. Я іх выразала сама, выражу наноў. То бок не сумаваць. У нас зараз няма таго шкла. Вось гэта, дарэчы, яшчэ адна незвыклая для нас сітуацыя. Бо раней студыя выглядала інакш. У нас была асобная апаратная, як вы бачылі, мы паказвалі часам яе у некаторых перадачах, так? Апаратная. І праз вялікае шкло мы глядзелі на Алеся. А зараз я адчуваю, што ён недзе там. Мне ўвесь час хочацца паглядзець на Алеся, а я гляджу ў камеру, звычайна з камерай, і за камерой там сидзіць Алесь. І мы кантактуем, мы бачым, калі хтосьці тэлефануе. Пачуццё трывожнасці какой-то ёсць. А так не разумееш, куды глядзець, ці то ў камеру, ці то на Алеся. То бок таксама у нас таке, ведаеце, што прыстасоўваемся да новых гэтых умоваў. Вось нашыя вугляводы. Мы тут крыху уже подъели. Прыгажосць, так. Кексы и зефирки прыгожего фиолетового колера. Так, яшчэ, слухайте, яшчэ объявка маленькая. На нашем намёце хтосьці забыл свой шкаплер. Я, калі разбирала намёт, я убачила, что висит на нем шкаплер, я его оттуль сняла и привезла ён тут у нас, калі гаспадар шкаплер знойдзецца, то калі ласка, прыходзьце до нас на Радыё Марыя, яго забярыце, ён вас чакае. Ну, і гэта ж ваш шкаплер. Ну, слухайте, мы так агулам, Женя, давай распавядзём, як гэта было ўвогуле, як гэта было канкрэтыка, што табе там запомнілася, хто прыходзіў. Усе, ведаеце, дзяўчаты, выбачайце усе, хто прыходзіў, але я, калі пачула пані Нелла з Барысава, яна просто стала вітацца, я ўжо зразумела, што гэта яна пані Нелла, абдымаю вас разам з пані Галінай, яны падышлі. Только мне, знаешь, такая ж пані Нелла, а мне хочется сказать спадарня Нелла, потому что мы ее так звычайно называем, спадарня Нелла з Барысава. Так, а ну, ты кажаш пані, а у мне уже штосьці не тое. Так, а мне так падабаецца пані, я не ведаю, гэта неяк для мяне... Мы сустрэліся мы сустрэліся з Шмацкім. Ну, так. Просто цэлы час намёт Радыё Марыя быў вельмі напружаны людзьмі, і мы былі ад этого шчаслівыя. Мы анансавалі, што у нас будзе не напружаны, ён напружаны. Напружаны, в смысле, наваднены, як хацела сказаць, да. І што яшчэ? Ой, яшчэ там было моё любімае. Ведаеце, ёсць такая у нас госця, якую прывозяць яе дачка да нас. Маленькая, старенькая, малюсенькая такая бабулечка. Такой вот, ну, вот анёлак, маленькі анёлак на вазочку. І яна прыязджаць, яе прывозяць адмыслова ў Буцлаў, каб яна там пабывала на гэтых урачыстасцях. Вельмі я так удзячна сям'і вось гэтай жанчыны, якая так пра яе клапоціцца. І ёсць такая рытуал такі адмысловы, што прывозяць яе да нас на
нашу палатку, на наш намёт, і яна заўжды в маленькім кулачке трымае ахвяраванне для Радыё Марыя, хоча сама яго аддаць. І ведаеце, калі бярэш яе за руку, то рукі яе вельмі халодныя, такія халодныя, і вочкі яе зусім не бачаць. І калі сям'я гэтай жанчыны, сама яна дзякуе за тое, што ёй не сумна ў дому, Віка, свідруюць у нас там на нашым 4-м паверсе хіба, то вось гэта, канешне, надае нам сэнсу. Пасля такого сведчання кожны з нас, якім бы ён не быў стомленым і расчараваным, мы ўсе хочам працягваць рабіць тое, што робім далей. Пасля вось гэтых сустрэч, вось менавіта такіх. Калі ты бачыш, дзеля каго гэта ўсё робіцца, і можаш наўпрост з ім паразмаўляць. Я яшчэ хочу таксама распавесці пра такую сустрэчу, якая была нечаканай для мяне, і словы, якія сказаў чалавек, так? Мы стаялі на намёце, мы не гандлявалі, у нас просто была скарбонка, наш намёт без даху, да нас падыходзілі мы, канешне, казалі, падыходзьце, калі ласка, да нас, складзіце ахвяраванне для Радыё Марыя, таму што зараз мы пераехалі ў новае памяшканне, мы ўсё разбурылі, і цяпер мы будуем новую студыю, і на гэта мы патрабуем падтрымкі вашай. І вось калі мы гэта гаворым, і людзі ішлі, хтосьці ішоў паўз нас міма і вяртаўся пакласці грошы. Гэта вельмі дарагога, такое адчуванне, вельмі такой цеплыні, таму што так бы і прайшоў чалавек міма, але праходзяць і вяртаюцца, кладуць грошы. І вось ішлі паўз нас дзве сястры законныя, незнаёма з гэтаю сястрой я асабіста, першы раз я бачыла. Яны прайшлі міма. У іх такія адмысловыя строі прыгожыя былі, усмешлівыя. Мы павіталіся як, адна адному галовамі кіўнулі, і яны пайшлі далей. І праз некалькі хвілін вяртаецца сястра, кладзе ахвяраванне і кажа: калі б моя мама была жывая, яна б дакладна не прайшла міма. Вось такая, у мяне такое было неверагоднае цёплае ўражанне. Так, дзякую вам шчыра за вось гэтае мора любові. Мы ў ім досыць наплавались на гэтыя выходныя, на пятніцу, суботу, і ў нядзелю яшчэ ўспаміны былі. Так, і словы падтрымкі, якія вы нам выказвалі, словы падзякі, цікаўнасць да таго, што мы робім, цікаўнасць да таго, што будзе адбывацца далей, разуменне таго, што вы нас слухаеце, прывітанне слухачцы з Новай Баравой, выбачайце, забыла, як вас зовуць, вельмі шмат было кантактаў, таму не магу згадаць імёны. Вы з мамай да нас падыходзілі, мама не з Мінску, а вы з Новай Баравой, памятаю, і было зразумела, што нас слухаюць, таму што сказалі: а што у вас будзе далей? І гэта праўда, вы плануеце там імпрэзы рабіць у вас там, калі будзе ўжо вялікае памяшканне? Плануем. Гэта таксама ці ўсілі нашы планы, так, і што зараз адбываецца ў дадзены момант, спыталіся. Так. Першая імпрэза, якую мы зладзім, напэўна, будзе сёння, пойдзем смецце оттуда выкідаць. Зараз мы скончым эфір і пойдзем да сябе на 4-й паверх. Кажу да сябе, уже так мы яго, бо пасля таго, што мы там нарабілі, гэта, конечно, уже наш паверх. Мы вам покажем, вы будете здзіўлены. Мы дыстанцыйна знаходзіцца у Буцлаве. Мы расфігачылі, прабачце мне за слово. Мы ўсё зламалі. Все, што там было. Там было вельмі прыстойна, але яно нам не пасавала, таму мы все зламалі. Яно было прыстойна гадоў 20 таму, то бок гэта было памяшканне ўсё ж такі, якое ўжо патрабавала дакладна ремонту, а у нас мала таго, што ремонту, так яшчэ і на абсталяванне студыі ў такім выглядзе, каб нам пасавала для працы. Нічога такого надзвычайнага, просто нам трэба замест гіпсакартонных сцен пабудаваць такі блочныя і вставіць акно. Мы ж без акна не можам. І зрабіць адпаведныя такія яшчэ гукаізаляцыйныя мерапрыемствы. Слухай, быў яшчэ ў мяне такі дыялог в Буцлаве, які мяне крышачку
я занервавалася, і людзі гэта заўважылі. Падышла дзяўчына, вельмі дарагая нашаму сэрцу, радыё Марыйнаму, бо гэта была адна з першых нашых валанцёраў, дзякуючы якой менавіта пачаліся жывыя эфіры вечаровыя. То бок, это был наш такі эвалюцыйны крок, калі мы сталі рабіць вечаровыя праграмы Плюрамус Аннус і малітоўныя. І спачатку это был там один дзень на тыдзень, а потым вырашылі, давайте кожнага дня. І вось якраз менавіта яна была такім лідарам вось гэтага працэса, што жывыя эфіры увайшлі ў наш расклад на штодзень. І вось яна падышла, і как-то давно не мае часу быць з намі з радыё Марыя, але сочыць за нашым лёсам, і яна падышла і так как-то так, зацікавілася, навошта нам такое вялікае памяшканне, лепш бы я, бо я дырэктарам ёсць, дала людзям большую зарплату. Яна здзівілася коштам на аренду, здзівілася, я сказала, што у нас будзе такой кошт, а потым такой, па прашэсці пэўнага часу, і што яна здзівілася, гэта ў год. Я сказала, не, гэта ў месяц, бо гэта цалкам прымальныя кошты, не только это не только прымальныя кошты, гэта танныя кошты. Вось. І как бы мне няма чого было сказаць, потому што я не ведаю, як выбраць ці то. Вось, нам прапанавалі сидзець усім у адным пакоі, мы зараз сядзім у адным пакоі, і нам не хораша. Тут не справа ў тым, што хораша, бо не, тут справа ў тым, што наколькі радыё можа існаваць у такіх умовах. Радыё ў такіх умовах можа існаваць часова. Настала ўсё ж такі для таго, каб рабіць сапраўды якасны, добры прадукт, менавіта інфармацыйны, адукацыйны, культурны, малітоўны, каб все гэта магло... І каб его было шмат. Так, каб гэта было сапраўды радыё, як мы гэта рабілі дагэтуль, яно павінна мець усё ж такі тую прастору. Інакш гэта будзе на каленцы ў падвале. Хвала пану, што мы маем магчымасць гэта рабіць у афіцыйным інтэрнэце, што мы не сыходзім у падполе, што гэта не той час, што мы павінны там сядзець у лесе і там на перадачы. А ў лесе, можа быць, было бы не так ужо кепска. Вось, таму мы прыстасоўваемся да тых умоў, што маем. І адпаведна, вы ведаеце, як мы шукалі памяшканне, што гэта ў горадзе Мінску знайсці няпроста, ведаюць менавіта нашы умовы, і што сапраўды тое, што мы знайшлі, гэта для нас па коштах арэнды, у тым ліку, гэта прыдатны варыянт, бо было перагледжана немала. І калі б у нас была магчымасць набыць памяшканне, то мы б яго набылі. Мы не набылі. А яшчэ у нас есть такі новы слоган. У нас есть такі вядомы наш слоган под назвай «Як ёсць». І есть яшчэ новый. Мы хочам і то, і то. Мы хочам і то, і то. І памяшканне, і зарплату, правда. Спадзяёмся, з Божай дапамогай ўсё атрымаецца. І, па-моему, это нормально, Віка. Рабі нечаканае, рабі, як не робіць ніхто. І тады пераможаш. Хаміка вось вам пакажам зараз. Бачыце, які ён мілы? Раскажы, Жаня, куды мы паедзем у наступныя выходныя, дзе нас сустрэць можна яшчэ? Мы паедзем у Тракеле. Мы паедзем у Тракеле. Для мяне, шчыра кажучы, для мяне Тракеле гэта такая крышачку іншы свет, іншая планета нават, я б сказала. Бо касцёл вось в тых землях, ён такі афарбаваны такімі колерамі, які для нас такія нашаму воку дзіўным часам падаюцца. Ён крышачку інша. І людзі таксама, вернікі, і все, што спаткаеш там, для мяне гэта трошачкі, незвыкла. Я разумею, што для тых людзей з тых земляў, з той традыцыі, гэта роднае, лепшае, і мы для іх таксама неясныя. Вось, тут у нас ёсць такі... Слухай, неясныя, але тым не менш, гэта вот Гродзеншчына, так? Тым не менш, я могу сказаць дакладна, што заўсёды, калі мы прыязджаем у гародню, дзе шмат людзей слухаюць польскае радыё Марыя, мы адгрібаем, прывозім добрыя, нам заўсёды добра ахвяруюць і падтрымліваюць нас. Слухай, дарэчы, мы больш уже не перажываем за гэта, за тое, што радыё Марыя польская, а вы не.
Ну, дарэчы, ну, але заўсёды нас, і у нас вельмі шмат слухачоў з гародні. Вось мы проста гэтую тэму з маімі сябрамі абмяркоўвалі з тымі, з якімі я прыязджала. І я менавіта гэта ўзгадала. Мы гаварылі якраз пра тракелі і пра гародню, і казала пра тое, што не гледзячы на тое, што гародня слухае, шматлікія гарадзенцы слухаюць радыё Марыя Польшы, калі мы туды прыязджаем, вельмі падтрымліваюць нас, таксама разумеючы важнасць гэтай справы, і далучаюцца. І нашы слухачкі шматлікія з гародні. І, дарэчы, былі з гародні наша любая сям'я. Як завуць? Муж, жонка і дзяўчынка, якія прыязджаюць за Марыська? Так. Яны былі да цябе, ты іх бачыла, да мяне падыходзілі? Я таксама бачыла. Конечно, я конечно, спадарню Ганну з спадаром Богданом. Так. Ну, карацей, але чакаюць нас дзіўныя прыгожыя тракелі. Так. Чакае нас там выкшталцоныя, такія, как это сказать, величные. Величные. И все будет величное. А мы нет. Чому нет? Вот я про это кажу. Вот мы вот и величность. Ну, Вика. А мы что? Ну, я мы не величность. Погляди на контент нашего YouTube канала. А мы такие гарезы. Гляди, які у нас выкшталцоны. Добре, я пойду с контентом туда. Так. Хомяка не возьму. Бери хомяка. Чому? Хомяк, он же это подтрымка. Я боюсь, что згубится. Офигеет. Ён і так у яго глядзі, якія вочы. Ты яго карміла, дарэчы, з раніцы? Я кормила хомяка со скарбонки. Так, ну добра. Так, ну что, так что у нас чакаюць тракелі, спадзяёмся на сустрэчу з вами там. Калі ласка, падыходзьце да нас, бо я яшчэ вось скажу, што калі параўнаць, напрыклад, вот фэсты летнія, якія мы наведваем, то вось Буцлав, Гудагай і Браслаў у параўнанні з тракелі, у мяне там больш контактаў. Вось у кожным з тых больш месцаў. смелых людзей. Больш контактаў, больш как-то такой, ну, я не ведаю, з чым гэта звязана. А у тракелях мы часто стоим сами себе. Ну, стоим себе и стоим. Ну, вот как-то так, что-то там пытаемся размовлять. Ну, нема такого вот мора камунікацый са знаёмымі людзьмі. Вось так я это называю. Значыць, будзем гэтую традыцыю ламаць, даражэнькія, усе, хто не прыедзе ў тракелі, бачце, ахініце Евгенію сваёю увагаю, ласкаю, абдыміце, калі ласка. Вось. Распавядзіце сваім сябрам і знаёмым, якія паедуць у тракелі, каб зайшлі ў намёт радыё Марыя і прывіталіся з нашай Жэняй. Дарэчы, я хочу сказаць, што ў гэтым годзе мы атрымалі вельмі прыгожае запрашэнне в тракеле. Такого я ніколі не бачыла. Мне яго перадалі, конечно. Я просто не ведаю, можа быць калісьці такое яшчэ было, а мы как-то, ну... Нет, заўсёды. Вот такой в той форме. Заўсёды вельмі прыгожае запрашэнне з тракеля. Какое гэта было прыгожае. Я шкада, што яго у меня з сабой зараз пад рукой не маю, у меня там засталося в этом самом скарбонцы в нашай. Гэта была такая вельмі прыгожая скрыначка. В скрыначке такі рулончик, свиток вот это папяровы, і папера такая рознага кшталту, і такая, і праграма там распісана, і ўсё зроблена, і яшчэ такой стужачкай, каруначкамі перавязана, і стужачкай прыгожа перавязана, і гэта было так прыемна адкрыць, і так прыемна, што гэта менавіта нам такое даслалі. Ну, напісана, што там шаноўная радыё Марыя, дзякуй шчыра за такую магчымасць вось такім чынам быць запрошанымі. Вось. Велічна, выкшталцона. Менавіта, але гэта не змяняе таго, што, ну, как это? Мы хочам больш... Адзінота. Мы хочам больш абдымкаў у тракелях і запрашаем вас да іх. Да нас. І прынамсі хамяка, вот, можна. Так што... Што у нас яшчэ? Што у нас яшчэ на повестке? Акрамя этих самых здымак на нашем 4-м паверсе, где все разбурылі, хамяка, тракелю... Я думаю, что у ближайший час что будет? Голос покликання выйдзе? Я маю на гэта надзею. Голос покликання у нас ляжыць, але мы так захапіліся пераездам. Захапілись? Классно, мы захапілись пераездам. Что все остальное как-то отошло на другой план. Трохи отошли. Вика, я публично тебе зараз в эфире не хочу сказать клянусь. Не трэба, спокойно. Але я зраблю. Супер. Таму што гэта класная перадача. Як заўсёды вельмі цікавая размова у Евгеніі была, і ўсе мы ў бліжэйшы час абавязкова яе пабачым.
Вось, што яшчэ ў нас будзе? У нас будуць яшчэ вандроўкі, абавязкова Радыё Марыя будзе ездзіць у госці гэтым летам. Як заўсёды у нас троху менш катэхезаў, таму што нашыя святары таксама Людзі. маюць вельмі шмат спраў, і яны вадзілі, я не ведаю, колькі з нашых святароў, што рыхтуюць катэхез і Слова Божае, мусі ўсе або ішлі ў пілігрымках, або спавядалі, або даязджалі з прамовамі. Карацей, бралі вельмі актыўны ўдзел і ў пілігрымках, і ў кагосьці лагеры гэтыя летнікі. Таму, ну, ведаеце, летам троху у нас менш такога контенту, але ўсё роўна новыя перадачы выходзяць. І таму сачыце за нашым YouTube-каналам, слухайце Радыё Марыя. Мы абяцаем, што яшчэ новае... Разам з трамваем. Так, новае будзе выходзіць, новыя перадачы будуць выходзіць, і будзе цікавым тое, што яны будуць выходзіць вось не са студыі, а з нейкіх другіх месцаў мы будзем рабіць здымкі. Таму, можа быць, троху даўжэй у нас будзе займаць час апрацоўкі перадач, таму што трэба рабіць монтаж, такі больш грунтоўны, бо ж мы там, ведаеце, калі бачылі некалькі ўжо такіх перадач у нас было. Вось Тацяна Сапега ў музей Бібліі Барановича з'ездзіла, вельмі цікавая перадача. Я куды паеду? Я мяркую, што пакуль што мы казаць, як мінімум 2 маршруты, якія ў цябе ёсць, хай будуць пакуль што ў сакрэце. Вось калі ты іх здымеш, нават да монтажу ўжо можаш расказаць. Добра. А зараз трэба дамовіцца, каб, ну, такое, дарма не абяцаць. Ужо дакладная дамова на здымку. У нас ужо ёсць яшчэ адна перадача знятая, чакае монтажу, і яна будзе вельмі цікавая, як і былі папярэднія. Гэта музей у Касцяневіча ксяндза Станіслава Жука, гэта у гасцях у Віктара Малышчыца, гэта ў гасцях у музеі Бібліі. Яшчэ ўжо адна знятая перадача, і яшчэ 2. А што? Куды ж? Мне зараз няма куды запрашаць гасцей. Я на малітвы запрашаю ўсіх. У нас гаспадар Юрый Панін стаў да нас хадзіць, напрыклад, на святую імшу, уже другі раз да нас прыходзіў. Так. Парафія падрастае. Так. Дзяўчаты нашыя хадзілі ў пілігрымкі з францішканскага ордэну свецкіх. Звычайна яны да нас на імшу прыходзілі. Дык у мяне адразу вось спісаліся з чалавекам. Ён кажа, я тут побач жыву, прыйду. І на мінулым тыдні, на гэтым тыдні ўжо быў у нас в гасцях. Але такія госці паўнавартасныя пакуль нам няма куды. Таму мы самі едзем у госці. Мы можем так просто запросіць, вось патэлефануйце да нас, скажыце, хочу прийти паглядзець. Паглядзець, усіх запрашаем. Паглядзець у нас тут ёсць чаго. А на здымкі зараз мы ездзім. Евгенія яшчэ 2 кропкі мае, куды яна абавязкова вырашыць. І хамяк. На гэтым мы скончваем наш ранішні эфір, таму што ўжо навінкі у нас паджимаюць. Навінкі нас паджимаюць, пашлі. Так. Пахвалёны Езус Христос, добрага дня. Паўсюль несці Хрыста, усё ў Хрысце аднаўляць і аджыўляць, усё абняць дзеля Хрыста, усё да Хрыста прыцягнуць.